Гей, солдат, ти нашмаравав свой абутак хутчэй за іншых. Якому чорту ты аддаў свою нікчэмную душу у абмен на гэты цуд? Я просто рабіў тое, што вы мне сказалі. Вынуць шнуркі, выцягнуць язычок, анесці гуталін, засунуць язычок, размазаць гуталін, зашнураваць абутак. Такім жа чынам я ўбраў свой ложак і куфэрак. Ніколі такога не бачыў, і вось яно зноў. Як ты патлумачыш сваім сабратам, што іх заткнуў за пояс найгоршы салдат на свеце? Я проста перастаў думаць. Думаць галавой зусім не карысна. І не толькі тут, але і ў жыцці. Калі не задумвацца і рабіць тое, што табе сказалі, усё становіцца лёгкім. Пытанне не ў тым, дурны ты ці разумны. Ты проста пераўтвараешся ў інструмент. І я стаў такім шчаслівым. Я самы шчаслівы інструмент на свеце. Мусіць быць, ты вельмі ганарышся сабой, сынку. А я яшчэ не ведаю. Я чакаю, пакуль вы мне скажаце. Матка боска. Салдаты кшталту цябе нараджаюцца раз у 1000 гадоў.